свинка Пеппа. Гэта мой маленькі братик Джордж. Гэта моя мама свиня. А гэта тата свин. Свинка Пеппа. Крама. Пеппа і Джордж ідуть у краму. Пеппі і Джорджу падабаецца хадзіць у краму. Джорджу падабаецца сядзець у вазку. І Пеппі таксама. Тата, ці можна і мне сесці ў вазок? Ты занадта вялікая для вазка, Пеппа. Але ты можаш дапамагчы з пакупкай. Здорова! У нас у спісе 4 пункты. Памідоры, спагеці, цыбуля і садавіна. Я ўсё знайду. Сюды. Пеппі і Джорджу падабаецца хадзіць у краму. Пеппа, па-першае, нам патрэбны памідоры. Я іх бачу, я бачу. Вось памідоры, мама. Малайчына, Пеппа. 1, 2, 3, 4. Цяпер пакладзі іх у вазок. Я знайшла памідоры. Малайчына, Пеппа. Памідоры. Першы пункт у спісе. Што далей? Спагетті. Свінеці. Правільна, Джордж. Але трэба казаць спагетті. Свінеці. Спагеці – любімая ежа Пеппы і Джорджа. Цікава, дзе спагеці? Бачу, бачу. Сюды. Спагетті. Глядзі, мама, вось спагетті. Малайчына, Пеппа, пакладзі спагеці ў вазок. Так, мама. Свінеці. Джордж, правильно казаць спагетті. Свінеці. Што далей у спісе, Пеппа? Чипсы. Чыпсаў няма ў спісе. У нас дома шмат чыпсаў, Пеппа. Паспрабуй яшчэ раз. Я не памятаю. А ці ты памятаеш, Джордж? Динозавр. Диназаўр? Джордж, у супермаркеце няма динозаўраў. Не, Джордж. Наступны пункт у спісе – цыбуля. Цыбуля! Я памятаю, дзе яна. Вось! Малайчына. 1, 2, 3, 4. Цыбуля! Вельмі добра. Мы купілі амаль усё. У спісе застаўся апошні пункт. Расліна? Хіба яна ёсць у спісе? Не, Джордж. Апошні пункт – садавіна. Нічога страшнага, Джордж, ты можаш выбраць садавіну. Дзе садавіна? Там! Тут ёсць яблыкі, апельсіны, бананы і вельмі вялікі кавун. Якую садавіну мы купім, Джордж? Яблыкі? Апельсіны? Бананы? Кавун! Гэта каса, дзе трэба плаціць за прадукты. Памідоры, спагетці, цыбуля, кавун, шакаладны торт. Шакаладны торт? Шакаладны торт. Хіба ён быў у спісе? Пеппа, гэта ты паклала шакаладны торт у вазок? Не, мама. Джордж, гэта ты паклаў шакаладны торт у вазок? Не. І я не клала? Та ты хто? Я падумаў, гэта будзе някепска. Тата свін. Не слух тата. Прабачце, але ён выглядае такім смачным. Так выглядае вельмі смачна. Давайте зробім выгляд, што ён быў у спісе. Шакаладны торт. Ура!